Добрый день. Я ученица 6 класса жемчужника средней школы Скороход Дар'я. Урывак. Михась Леньков, Васильки. Міколка не чув гэтых стрэлаў. Яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак аб нянавісці, аб помсці. Застылы твар стаў калючым, суровым. Нібы пражыў Міколка доўгія дзесяткі год. Усё перажыў, усё пабачыў на свеце. І толькі на вуснах засталіся. Ні агонь, ні жалеза не змаглі сцерці сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з раструшчаным па-салдацкім ботам пеналам. Ды выпалі за пазухі і ляжалі ў пылі запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі ацвіталі і вочы хлопчыка.